Здоров! Сёння 12 студня, хіба ці 16 выпуск дыўлога з Дэкскейлера і так ужо на экране спойлеры, што я зноў фактычна ніхуя не зрабіў. Во гандон! Насамрэч, вот, вось прычынай таго, як у мяне тут падупала прадуктыўнасць, сапраўднай прычынай, чаму так вот всё пошло крышку по пизде, это вось гэта. Это вось эта хуйня. Я не магу працаваць, ну, не, ўжо пакрысе вяртаюся ў працоўны цыкл, да, намагаюся кайнда. І я дарабіў краму функцыянальна, цяпер там можна кнопачку рэрол тыкаць, але там засталася адна хуйня, што рэрол ён бесплатны і, ну, там тэхнічна, калі б у меня было больш разных тыпаў, разных трынкетаў, розных юнітаў, то да, яно бы мала б рандомны кожны раз выдаваць, нармальна мала бы абрасоўваць. Цяпер іх проста па аднаму ўсіх, таму яно там хуйня. Так, але праблема не ў гэтым, у тым, што ён бесплатны, то бок ён нічого не каштуе. Але з іншага хіба ўсё працуе. Я мог бы дарабіць яго бесплатным, але зараз такая справа, што вот праект у меня вот так вот выглядае. Ну, там, 11 памылак, але гэта ён вельмі моцна пераменшвае, таму што, да, тут насамрэч даволі шмат навін. Карацей, да, тут вось гэта ўсё, што тут вот, вось гэта ўсё выдаленыя файлы. То бок вот это ўсё было выдалена, столькі вот файлаў было выдалена на лінейнік. Я вот не думаў, наколькі шмат хуйні было напісана. Да, то бок я выдаліў нахуй усю тэчку з кодам. Не ўсё, пиздёж, не ўсё. Усё там, бля. Ну, таму што датычна геймплея. Да, то бок, што датычна геймплея, што за хуйня, навошта, нахуя, чаму? Штука такая, што на праекце, калі памятаеце, раней была яшчэ мастачка Асцёня, Цяманька, я не памятаю ўжо, які апошні нікнейм. Там, ну, яна нікі мяняла, і таму я ўжо не памятаю, які апошні. I'm so sorry. Але, ну, памятаеце, да, вот гэтыя малюнкі ахуенныя, вот это ад яе было. Але ў яе ўзніклі завалы па іншых франтах, таму, на жаль, мы агульна прынялі рашэнне, што тады не атрымаецца ёй удзельнічаць у разробцы Дэкскейлера, і я пайду далей больш самастойна. Я намагаўся шукаць замену, да, мастака, але, ну, так скажем, не атрымалася, да. Таму у меня было два варыянты, што тыпу альбо я ебашу ўсё сам, увесь арт сам, альбо я заменяю, ну, як-нибудь перарабляю вот саму ідэю гульні, каб типа трэба было яшчэ менш арта. Да, то бок яго і так было трэба не тое, каб шмат. Сюды все вяртаемся. Уласна, вось былі раней вот такія партрэты, вот гэтыя вот якраз такі яна намалявала. І, ну, всё прыгожа, ахуенна, але вот праблема ў тым, што типа у мяне ўзровень, мой скіл малявання, мякка кажучы, на такім узроўні. Калі я рабіў яшчэ для геймджэмавай версіі Дэкскейлера, увогуле яны вот так вот выглядалі, ну і типа прыкладна плюс-мінус так яны бы хіба і выглядалі б, калі бы я сам маляваў гэтых чувакоў усялякіх. Да. Альбо ну, я казаў аб тым, што типа не шмат трэба арта, але ўсё адно типа як бы трэба бы, да, каб прыгожа. Але вось я вырашыў крышачку па-іншаму пайсці і проста ўзяць, уласна, гейм-айдія, дзе не трэба будзе, типа дзе трэба будзе зноў жа яшчэ менш арта, і ў выніку цяпер Дэкскейлер стае RTS. Вот, то бок
Что поменяется? У нас теперь вот, ну, просто головы будут наших чуваков, відавочна, яны будуць розныя, і наши чуваки, то бок мы націскаем цяпер кнопку там все пайсці на ўзровень і просто там заспаўніцца таксама ворагі, зразумела, і нашы чувакі пойдуць у атаку. Калі там яны дайдуць, ну і далей типа што от уровень G, ёсць вораг, все на яго чарджыцца, б'юцца туды-сюды, там гэта туды, там зразумела. Ну, то бок такое сапраўды кайнда РТС атрымоўваецца. Да, у мяне раней з'яўлялася такая шальная думка вот так вот паспрабаваць зрабіць, але тады, ну, як бы вельмі дахуя трэба перарабляць. І гэта вот сапраўды тое, што мяне і дагэтуль кайнда зупыняе, дармоць. То бок я пачаў перарабляць гэтае гаўно, ну, але тут зноў жа яшчэ раз паўтаруся, што перарабляць тут даволі немала давядзецца. Хаця, ну, шмат штук прыбярэцца з закон таго, што ўсё гэта ўжо не будзе пакрокавым, але відавочна вельмі шмат штук дадасца новых, которых раней не было. Плюс ну да, тут як бы што? Не, відавочна я буду падгледжваць сюды, браць там тое імплементацыі старыя. Ой, просто типа, блядь, чё лагает? Похуй. А, то бок яшчэ я хацеў сказаць самае галоўнае пакуль што гэта яшчэ не канчаткова, то гэта адмыслова асобны брэнч, ну, галінка. Да, то бок я заўсёды, калі што, магу вярнуцца ў галоўную галінку, і просто ў мяне будзе праект зноў жа ў тым жа стане, да, типа я не знаю, намагаюся не паглыбляцца, але я спадзяюся, што зразумела і тым, хто не знаёмы з гітом і вот гэтымі ўсёй хуйнёй. Таму зноў жа, калі што, гэта яшчэ эксперымент, это яшчэ паспрабую, вельмі спадзяюся ўжо на наступны дыалог прынесці гатовую версію гэтага ўжо, каб РТСнае нешта гулялася, адбывалася, але пакуль што ніхуя, да, пакуль што яны яшчэ не запускаюцца, таму што вельмі шмат палылак, зразумела. Да, я хацеў сказаць, ну, увогуле, як ідэя гучыць, канешне, цікава, але з іншага боку таксама будзе, ну, відавочна давядзецца пагадзіцца з тым, каб типа добра, што ёсць Pathfinding гатовы, распаўсюджаны, ён бясплатны, вельмі хачу верыць, што бясплатную версію можна выкарыстоўваць у камерцыйных праектах. Я яшчэ наконт гэтага пераверу, пераканаюся і типа, але калі ў мяне будзе Pathfinding гатовага, то, блядь, паходу тады давядзецца закінуць гэтую ідэю з РТС, бо імплементаваць самому гэту ўсю хуйню крышачку я ебаў. Яшчэ адзін з момантаў, што насамрэч з выкарыстаннем ECS падыхода вось не так зручна пішуцца такія всякие пакрокавыя штукі. То бок, ну, я не хочу сказаць, што оно там хуёва і нязручна, просто адносна таго вот, як цудоўна пісаць вот такія якіясьці рэалтаймавыя, вот РТС гэта просто муа, это просто вот фактычна амаль што тое, для чаго яно было створанае, груба кажучы. Ну, типа это вот perfect match. Яно у тэорыі мае быць вообще просто супер цудоўна пісацца і рабіцца. А пакрокавыя зноў жа там крыху, ну, нават праблема нават не ў пакрокавасці, вот у мяне была, да, не столькі ў пакрокавасці, колькі ўвогуле ў структуры, да, то бок з-за таго, што у ECS у цябе ўсе звесткі, да, я сяджу тут перад ноутбукам, цяпер рукамі машу, паказваю, знаеш, типа, а на экране просто ніхуя не адбываецца. I'm so sorry, давайте я памалюю. Да, то бок з ECS, вот, да, ECS. Праблема, што бок у мяне больш не ўзнікла не ў пакрокавасці, гэта я змог даволі лёгка і прыгожа, зручна і добра, да, адтварыць, атрымаць. Ну, там з ім зноў жа праблемаў нейкіх уже не было. Там вот з пакрокавасцю якраз я б сказаў, галоўны не овер-інжынірыць. То бок я рабіў даволі шмат пакрокавых гульняў на ECS, і калісь я намагаўся там прям выносіць, я асобна вынасіў, я рабіў геймплейную стейт-машыну, которая пераключалась па фічах ECS-ных, у залежнасці, ну, типа, стейтам, і што адбывалася, вот это on init, on exit, і
у выніку атрымаўся бардак. Ну то бок яно як бы працавала, было kinda прыгожанька, але калі вот спатрэбілася нейкія геймплейныя прыкалюхі дадаваць, то ўсё пайшло па пиздзе, хто б мог падумаць. І вось, дарэчы, якраз такі Бэві, растовы рухавік, ён выкарыстоўвае вельмі падобны падыход. Там таксама ёсць апстейты, вот всякая такая штука, ты можаш ствараць геймплейныя стейты і типа міжду імі пераходзіць, і у цябе вот будзе on enter, on exit дадавацца сістэмы. Гэта гучыць як бы вельмі ваще ніхуя сабе як крута, але да, калі што, вот калі раптам мяне нехта чуе, нехта слухае, хто працуе, типа окей, для ну, каб рабіць саму гульню, да, полностью вот так типа праграму, окей, гэта ок. Ну то бок для менюшак усялякіх, для пераходу, галоўнае меню, там перайсці ў геймплей, але ні ў якім разе не выкарыстоўвайце гэта ў геймплеі. Вот ні ў якім разе, блядь, потому што гэта просто у выніку будзе пострел у калена. Не раю. Прынамсі у мяне негатыўны досвед атрымаўся. А, але да, не сутнасць. Я да таго казаў, што самая вялікая праблема была вот якраз таки з вот этой хуйнёй, што ў нас вось ёсць наша каманда, варожая каманда. Я нават не адзін раз тут уже распінаўся наконт вот гэтых сістэм, вот якраз к таму, што типа гэта структура, а ў ECS усе звесткі яны плоскія. То бок вот я намагаўся нешта такое збудаваць, што яны тут ёсць, што яны па суседству, што яны адзін насупраць аднаго, а actually у нас все данные вот так вот просто все. Все, вот это все наши данные. Вот это все, что в нашей гульне. Все, вот это вся наша информация. Вот она просто вот так вот ляжит. Я просто что за угодно, откуда угодно можно достать, и это супер круто, але типа тут няма ніякай структуры. Это просто спицы, это просто набор, и типа тому да, тут нам даводилось некаторым чынам изгаляться. Ну, але відавочна, типа з гэтым можна жыць, гэта не крытычна, але просто да таго, што вось РТС у тэорыі мае быць прям цудоўна працаваць з ECS-ам. І вось уласна зноў жа от меня тут такая выпала і нагода, таму я цяпер спрабую перарабіць увесь гэты дыскелер на ECS. Я уже нагаварыў на 15 хвілінаў, але ў мяне типа ўсё яшчэ лахаўскі аккаунт на Ютубе, у мяне абмежаванне, што я не магу 15-хвілінавыя відосы загружаць, але на шчасце мне і не трэба, бо я ўсё адно это буду абразаць. Таму всё, дзякую за прагляд. Убачымся, я спадзяюся, на наступным тыдні ўжо з гатовым ECS-ным прататыпам, альбо са мной, который скажа, што не, атрымоўвалася поўная хуйня, таму я вяртаюся да покроковой вот этой картковой гульні, і вось я зрабіў вау, як шмат штук, ніхуя сабе, круто. Все, wishlist my game in Steam. ББ, карацей.